Саломапляценне – одно з самых старажытных рамёстваў, якім у Беларусі займаліся здаўна. Ні ў адной культуры свету саломапляценне не дасягнула такіх вяршыняў, як у нашай краіне. Пляценне саломкі з'яўляецца яркай самабытнай з'явай беларускай культуры. Менавіта таму, згодна пастановы Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь нумар 15 ад 20 лютага 2020 года, нематэрыяльнаму праяўленню творчасці чалавека беларускія мастацкія практыкі саломапляцення нададзены статус гісторыка-культурнай каштоўнасці. Багатая сваімі талентамі іўюская зямля. З-пад рук майстроў саломапляцення іўюскага аддзела рамёслаў і традыцыйнай культуры Смірновай Ірыны, Чурэйна Веры, Рынгель Таццяны і Старасцінай Зоі выходзяць сапраўдныя творы мастацтва, якімі захапляюцца не толькі на выставах і фестывалях, але і за межамі нашай краіны. Саломка для іўюскіх майстроў стала матэрыялам, пры дапамозе якога яны выказваюць свае пачуцці і думкі, выказваюць сваё стаўленне да свету. Майстры гатовыя гадзінамі расказваць аб методыках саломапляцення і паказваць творы свайго мастацтва. Тут і скрыні, і збаны, кветкі, галаўныя ўборы з саломы, цацкі і ўпрыгажэнні. Дзякуючы высокамастацкім творам, якія ствараюць нашы цудоўныя мастачкі, беларуская саломка стала сапраўднай візітнай карткай іўюскага краю. Зберажэнне традыцый саломапляцення і тэматычнае багацце вызначае творчасць майстроў саломапляцення іўюшчыны. Ірына Рэгінальдаўна Смірнова, майстар саломапляцення з асаблівым творчым позіркам і крэатывам. Творы, выкананыя ёю, вельмі вытанчаныя і арыгінальныя. Сярод іх і галаўныя ўборы, і карзіны, цукерніцы, шкатулкі, лялькі, кветкі, птушкі, касцюмы з элементамі саламянага дэкору і многае іншае. Люблю тебе, моя сторонка, где я родилась, живу, где журки спевают звонко, на крылах мар я в свет плыву. Усё тут мило, усё прыгожа, сады у кветени цветут, тут песен шмат, и кожный можа свое майстерство показать. Ну, я хочу рассказать про себе, як майстрицу. Народилась я у простой працавітай сям'і. І ведаеце, напэўна, першы раз, калі я ўбачыла салому, гэта мой дзядуля плёў саламяныя капелюшы. Вось я зараз успамінаю, калі была малая, заўтра нам пасвіць кароў, і мы пайшлі да дзеда, каб ён сплёў нам саламяныя капелюшы, каб нашы галоўкі не нагрэла сонейка. І вось ужо вечар. Мы сядзім, чакаем гэты капялюш, а ён даплятае пляцёнку і сшывае вось паследнія штрыхі пляцёнкі. І зараз помню, як цяпер, вось тады я не разумела, якая гэта пляцёнка, а гэта простая пляцёнка. І вось гэтую капялюш мы надзелі, адзін быў капялюш на дваіх з братам, і мы мяняліся па часу, то ён, то я ў гэтым капелюшы. І нам было так добра, сонненька не грэла ў галаву, вельмі нам падабаліся гэтыя саламяныя капелюшы. Ну, а пазней, затым ужо, калі я прыйшла працаваць у Дом культуры, я была тады намеснікам дырэктара, успамінаю, мы рабілі выставу Чурэйнай. Вера Чурэйна, зараз яна мне працуе майстрам у аддзеле рамёстваў, і з Ліляй Францунай. Вось тады яна яшчэ была метадыстам. І, значыць, зрабілі мы гэтую выставу, я ўсё гляжу, ой, як прыгожа. І там засталася якасьці кветачка адна, і яна была паломаная, гэта кветачка. Не зналі мы, куды ядзець. Кажу, ой, якая хорошая кветачка, як яна мне падабаецца ль куды. А мне Францунай гаворыць, так як падабаецца, можаш узяць. Я вось гэтую кветачку помню, як зараз. Прынесла да хаты, і так яна мне падабалася. А затым мяне адправілі на курсы павышэння кваліфікацыі. Гэта быў 2000 год. І тады, значыць, мы таксама там, я пазнаёмілася з першымі відамі пляцення. Тады мы рабілі саламяны паук. Затым я яшчэ раз паехала на курсы, і вось помню, што рабілі мы кветку.
кветку. І гэтая кветка надта ж у мене добра атрымалася, што тады было абласное тэлебачанне, нават да нас прыехала на курсы, і вось здымалі нас, і вось гэтую кветку, і мене гаворыць, о, якая прыгожая тая дзяўчынкі кветка. Прыехала я з курсаў, і вось уже зрабіла аж 3 кветкі, нясу я гэтыя кветкі да хаты. І мне такое ўражанне, настолькі я была задаволена, і мне уже на той час казалася уже, ўсё я ўмею. Усё я ўмею. А цяпер я ўжо зразумела, чым больш я працую, чым больш я раблю, я бачу, што я нічога не ўмею. Таму што салома гэта такі матэрыял, ён не сразу паддаецца. Ён як золата. Вось яго патрэбна палюбіць. Яго трэба прыручыць да сябе. І тады ад яго немагчыма нават аддаліцца. Я калі на работе у мяне не хапае часу, таму што я працую загадчыца, не заўсёды ёсць час, шмат папер. Але вось калі прыходжу да хаты і ўжо маю час свабодны, то я сядаю на дзіван, уключаю тэлебачанне і тады штосьці я ўжо магу зрабіць. Асабліва ў отпуску, калі ёсць многа часу, тады як художнік піша карціну, так і каб зрабіць якусьці вельмі ўдалую рэч, трэба, каб табе ніхто не мешаў. Патрэбна, каб было цішыня, натхненне. Ну, і гэта яшчэ вельмі працаёмкая праца, таму што нарыхтаваць салому таксама трэба ведаць, каб успець. Калі за тыдзень, калі ўжо ідуць камбайны жыта жаць, патрэбна яе нарыхтаваць, яна ўжо тады сазрывае. А затым трэба яе прасушыць. І трэба яе пастрыгчы і разлажыць пакаленням, тады трэба яе адкіпяціць. Кіпячу яе ў хаце, уключаю газ, ставлю якусьці ёмкасць, і тады дабаўляю пергідроль. Перакісь вадарода нават, калі слабы працэнт, то калі салома ўже трошкі чарнаватая, то ўже яе немагчыма адкіпяціць. Тады кіпячу яе, затым у ванна яе прамываю цэлы дзень, вось я ты нарыхтовую матэрыял, можа яго хапае мне на месяц. А затым ўже штосьці тварыш. Ну што я магу сказаць, у якіх напрамках я працую? Так, як я сказала, што ў мене вельмі добра атрымалася кветка, то мне больш падабаецца рабіць дэкаратыўныя кветкі, розныя саламяныя ўпрыгожыванні, таксама з такімі кветкамі, нават такія карзінкі, але ж таксама з кветкамі. Усюды ў мене кветкі, таму што кветкі, нават і ў вышыўцы кветкі, гэта сімвал росквіту жыцця. Я вельмі люблю жыццё, мне вельмі гэта ўсё прырода, кветкі, мне гэта ўсё вельмі мой край, ўсё вельмі падабаецца. Таксама я пляту плоскае пляценне, гэта зубаткі, коскі розныя, рагожы, гэта ўсё плоскае пляценне. Гэтая карзінка, зубатка, зроблена ў тэхніцы плоскага пляцення. Пляцецца такая пляцёнка, калі на карзінку, то можа метраў невялікую і 10 хопіць. А калі капялюш зрабіць, то трэба ад 15 до 20 метраў. І ў мене тоже гэты вяночак, таксама зубатка. Таксама мне падабаюцца вітыя пляцёнкі. З вітых пляцёнкаў мы ўжа такія званочкі, розныя карзіны. Гэта вітыя пляцёнкі. Яны пачынаюцца з 4, 5, 6, 8 саломін. Таксама мне падабаецца пластыка, салома-пластыка. Але на яе не заўсёды хапае часу, таму што на яе трэба многа саломы і больш часу. Конікі, баранчыкі, што я пробавала рабіць. Таксама лялькі люблю рабіць. Ну, але найбольш мне панравіцца кветкі і цвяточныя кампазіцыі. Ну, працую я ўжо шмат гадоў. Навыкі першасныя штосьці атрымала на курсах, але ў асноўным я тады купіла кніжку вялікую, помню, як цяпер Лабачэўскай кніжку, і па гэтай кніжцы я сама доўгымі вечарамі сядзела і вывучала, захапіла і пробавала таго коніка рабіць, тую ляльку. Яшчэ я навучылася. Мне вельмі спадабалася касцюмы, бачыце, адзенне абрабляць саломай. Мне кажуць, яно так прыгожа глядзіцца, гэтыя касцюмы. Пачала весці, я тады яшчэ працавала намеснікам дырэктара і вела гурток па саломапляценню пры Доме культуры. Затым, калі адкрыўся аддзел рамёстваў,
мяне запрасілі працаваць туды. Я працавала кіраўніком гутка, гэта з 2007 года, затым дырэктарам аддзела рамёстваў, ну а зараз загадчыкам аддзела рамёстваў і традыцыйнай культуры я працую з 2015 года. У мяне клуб майстроў «Скарбніца», куды ўваходзяць не толькі таленавітыя майстры Зіўя па розных накірунках, а таксама таленавітыя майстры клубных устаноў нашага рэгіёна. Вось я з імі працую і арганізоўваю розныя выставы. Мы разам выязджаем на святы не толькі раённыя, абласныя, рэспубліканскія, а нават і міжнародна-народнае значэнне. У 2019 годзе мы былі у Жытомире, Украіна, гэта на рэгіянальным на фестывалі рэгіёнаў Беларусь, Украіна. Таксама на свяце традыцыйных рамёстваў «Вясновы букет», фестываль нацыянальных культур, які праходзіць раз у два гады. Ну і яшчэ мы былі у Александрыі. Александрыя запрашае сяброў. Вось два гады назад мы таму былі. І зараз у гэтым годзе мы апяць рыхтуемся і наведаем гэта цудоўнае непаўторнае свята. Ірына Рэгінальдаўна кіруе гуртком «Беларускі сувенір» і клубам майстроў «Скарбніца», дзе перадае свой талент і навыкі маладому пакаленню, імкнучыся захаваць багацце нашай традыцыйнай культуры. Майстрыца неаднаразова ўзнагароджвалася граматамі і дыпломамі ўправлення культуры Гродзенскага аблвыканкама, галоўнага ўправлення ідэалагічнай работы культуры і па справах моладзі за шматгадовую плённую працу, значны ўклад у справу адраджэння і захавання культуры Гродзенскай вобласці, дыпломам Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь за добрасумленную працу, значны ўклад у справу адраджэння і захавання культуры Беларусі. У 2015 годзе Ірына Рэгінальдаўна атрымала самую высокую ацэнку сваёй працы. Яна стала членам Беларускага саюза майстроў народнай творчасці. Ну, ведаеце, калі ў мяне ёсць свабодны час, я яшчэ не толькі саломай захапляюся, а вельмі люблю вершы. Нават і сама паспрабавала складаць вершы, і штосьці ў мяне атрымоўваецца. Нядзелю назад я склала свой апошні верш. «Радзіма моя дарагая, цябе я ўсім сэрцам люблю. І шчасця табе жадаю, і гэты я верш табе шлю. Жадаю табе, каб квітнела ў нашых прыгожых садах, і песні свае ты каб пела пра дружбу і мір у вяках. Жыві, наша родная старонка, а мы цябе будзем слаўляць сваёй непаўторнаю працай, з любоўю цябе сустракаць». Вера Паўловна Чурэйна вядомы на Гродзеншчыне майстар саломапляцення, чыя творчасць цесна звязана з народным мастацтвам беларусаў і заснавана на традыцыях пляцення з прыроднага матэрыялу. Прыгожыя саламяныя вырабы, зробленыя рукамі Веры Паўловны, калекцыі лялек, птушак, павукоў, капелюшоў, кошыкаў, сумак, кветак, абрадавых велікодных вербаў і многае іншае – сапраўдныя творы мастацтваў, якія ілюструюць развіццё народных традыцый праз вялікую вытанчанасць і адпрацаванасць форм. Свой багаты творчы вопыт і сакрэты рамяства Вера Паўловна перадае малодшаму пакаленню, бо з'яўляецца кіраўніком дзіцячага гуртка саломапляцення ў аграгарадку Лелюкі. Нарадзілася я на Мігілёўшчыне, у простай сям'і, 10 гадоў засталася без таты, без мамы, воспитывалася в Хотинской школе-интернат. В 76-м я закончила школу, поступила в Минский политехникум. После закончения я працавала у Могилеве, потом вернулась в Минск. Была у меня хорошая сябровка, самая лепшая сябровка в моем жыцці. І вось так здарылася, што я прыехала да яе бацькоў, калі я прыехала ў госці, сустрэла сваю палавінку і так прыехала жыць у Лелюкі з горада Мінска. Ну, нарадзіла двух дачок, працавала я ў мясцовым клубе кінамеханікам,
90-е лихие годы, когда уже кино себе изжило, я пошла працевать директором клуба в 92-м годе. А в 93-м годе мне поехала на курсы у Гродно, повышение квалификации. Там встретила майстра Блудовых, семью. Но я больше працевала с Тамарой Блудовой. И когда я первый раз взяла соломку в руки, ну, не мое это, нечто такое было, вот, ну, не думаю, это так тяжко, наверное, не мое это. Потом думаю, ну, соромно, приехала на курсы, и ты ничего не возьмешь из этого. И я стала плести зубатку, плетенка-зубатка. И когда я ей сплела, Тамара и каже мне, ну, спадарня Вера, вы майстер, вы зробили самый такие сложный элемент у плетения соломы. И натхнение некое такое, знаете, приехала с курсов и пошла сразу же тажать в августе месяце. Я первое мое, это было 5 снопов. И я сплела плетку 16 метров и попросилась снова на курсы уже так трошки замацевать свои навыки. И первое, что я сделала, это я шила капелюш. И мое житие пошло в таком направку, как говорят, справа у капелюшу. И оно так отрамалось, что это саправды справа у капелюшу. Я настолько затхнелася, натхнение такое в соломе, что я теперь не разумею своего життя без соломы. И когда приезжал до нас наш президент, ну, так отрамалася, что мне доручили сделать ему подарунок. И чтоб вы ведали, капелюш. И это было саправды приемно дарить ему капелюш. А когда он ему еще подошел, это было, ну, саправды такое радость на душе, что я не могу вам этого передать, потому что капелюш это, ну, кажется такое, ну, что такое капелюш? А это отрывалось, что в моем житии это мая такое знаковое значение капелюш. У меня их и есть и великие, и маленькие, и дитячие, и жаночие, и сколько я их зробила, ну, наверное, уже если за так, как бы того я все сложила вместе, ну, на коля 500 я их зробила. Потому что я, ну, у меня в разных странах, и в Америке, и в Голландии, и на Польше, и в Германии, и в Италии, и в Испании, где их только нема этих капелюшей моих. И еще я вельми люблю робить корзинки. Вот, вы бачите, такие пасхальные, и цукерышницы, и фруктовницы. И мои сябровки любят робить кветки, то я люблю робить корзины. Ну, вот, с 94-го года я и занимаюсь соломой. А теперь я уже працую только майстром, поэтому натхнение у меня большое. Вот, а поездила я у сюдах, починалася моё, наверное, первая тады еще ласточка, это мосты дожинки, тады зивья только я, як майстер, ездила одна. А уже у Вовковыск мы поехали большим коллективом, уже другие майстры, и Таня Рингель, и Зоя Старостина, и Липнишки Мария Пикша. Да, вот, ну, да, потом были дожинки у Лиди, ну, а так и в Александрии была, и у Витебске на Славянском базаре была. От первого фестиваля национальных культур, все фестивали я была. Даже на Украину трапила. Даже на Украину трапили мы. Было приемно ехать коллективом, было приемно там. Люди нас там сустракали вельми хороша.
радаваліся нам. Было приемно, было радостно. Тогда и в Бобруйску были в прошлом годе мы. Как сказать, сколько прошло выставок, даже не скажу сколько уже, бог это шмат. Займала и премию Дубкон отрымала, было вельми приемно. Яно мне шла я к этому таким чернистым путем. Мне у житті нічого легко не буває, что раз и все. Не, у моем житті треба, каб я десь прошла такие ступенечки чернистые. Хоть я першая починала, но, ну, наверное, так отрымалася, что не мое еще было, не час мой был. Мой час узлету было дожинки, как у нас у Ивы дожинки. Вот тогда мой был час, наверное, почався мой час узлету, бо были доручені райвыканкама зробить подарунки, и не один подарунок, а их отрымалося 36 подарунков. Приемно учить детей, и коли еще дети что-то теперь могут, они уже дорослые, и они могут что-то сделать, и приезжают, и говорят: «Вера Павловна, а вот я, вось я еще не забыла, и роблю кветку». Приемно. И коли была Ольга Петькан, и она уже не Петькан, но она училась у Городской академии, и приехала на каникулы, и пришла до меня и говорит: «Вера Павловна, ты дасте мне соломы?» А я кажу: «На что?» А я кажу: «А я хочу зробить паука». «Ой, кажу, Ольга, дам, и не только на паука дам. Дам тебе и более». И приезжая с таким натхнением, задовольнением, я говорю: «Что здарылось?» «Ой, зробила паука, повесила у комнате». То сбеглися все иностранцы глядеть на это чудо. За свою працу с соломой я отрымала шмат узнагород. Были и нашего райвыканкама, и областные узнагороды, и республиканские узнагороды. Занимала первое место в республике, это колядные узоры от народной творчести в Союзе майстров. У Минску это такая была великая выстава, и было приемно отрымать такую узнагороду. Это не просто было ее отрымать. Но, конечно, для меня самая такая, ну, узнагорода – это премия Дубко в номинации «Народный мастер года». Но я хочу сказать, это, наверное, уже и завершение такое в моем творчим, ну, творчим, наверное, таким. Я не знаю, сколько годов я еще проживу и пропрацую, но такое вот все-таки уже мои годы не маленькие, уже я и на пенсии. Але, дякую Богу, еще працую, еще могу нечто зарабить. Было приемно поудельничать у выставе, но это было так давно, это где-то 98-й год. Была выстава у Национальном музее Беларуси. Это отбирал Сахута. У нас была выстава у Гродни. И он приезжал. И так отрмаялося, что он меня заприметил, тому, что я работаю у таком напрямку, ну, сказать старожитным не скажешь, но стародавнім ці народным напрямку я працюю з неадбеленой соломой. І ён запатметив ось такі я роблю в своїх працах, такі от завітушки. Некоторые кажуть вусені, но мені більш приємно говорити, і мені кажеться, ми з Сахутой прийшли к одному такому напрямку, що це не вусень, а это знак бесконцости. Знак бесконцости – это сувязь Солнца-Земля. Без Солнца ничего не будет. Но и без Земли, без, если Земля не даст нам урожаю, так само ничего не будет життя. И вот этот знак, и он у меня запытался, откуль это вот у меня, откуль я взяла это. Я ниоткуль не взяла. Это все вот от моей головы, когда я вот лила,
И это пришло само по себе. И работы свои, мне нема плагиата. Я не взяла это ни с книжек, ни с интернету. Это мои придумки, все, что я, мои работы, это все мои, мои идеи. И когда я працую с соломой, когда я начинаю собирать свой выраб, вот я роблю одно, в голове у меня одно, а когда я начинаю працевать, выходит совсем другое. И, наверное, как мне задали питание один раз, я направку даю соломе, или солома направляет меня, солома меня направляет. Вы знаете, солома. Потому что, я же кажу, в моей голове метушня одна, а руки робят совсем другое. Это вот такое вот маленькое, но это последнее. Вот просто, кажется, вот и было у меня вот эта идея, вот, ну никак не клалась, не вот, гляжу на ее, ну не то я, ну не то я, вот, выраб не той. Добавила, кажется, вот один элементик, и совсем другое отрымалось. Совсем другое трималася у работе. Майстрыца узнагароджана дипломами першай ступені галоўнага управлення ідэалагічнай работы, культуры і па справах моладзі Гродзенскага аблвыканкама за ўдзел у рэгіянальным свяце кірмашы «Гродзенскія традыцыі да свята Вялікадня» у намінацыі «Лепшы велікодны кошык». Дипломом першай ступені Галоўнага управління ідеологічної роботи, культури і по справах молоді Гродзенського облвиконкама обласної виставки конкурсу «Соломоплетіння Соломяний цуд» у номінації «Лепші вироби традиційного соломоплетіння». З'являється лауреатом премії ім'я Дубко Гродзенського облвиконкама за творчі досягнення у галіне культури і мистецтва у номінації «Народний майстер». Акрамя таго, з 2011 года Вера Павловна – сябра Беларускага саюза майстроў народнай творчасці. Таццяна Вікторовна Рынгель – таленавітая, творчая, з залатымі рукамі і невычэрпнай фантазіяй жанчына. Больш за 20 гадоў яна займаецца саломаплятеннем. За гэтыя гады Таццяна Вікторовна разам са сваімі вырабамі не аднойчы была ўдзельніцай самых розных фестываляў, святаў творчасці, раённых, абласных і рэспубліканскіх аглядаў выстаў прыкладнога мастацтва, фестывалю нацыянальных культур. Вырабы майстрыцы, сярод якіх разнастайныя галаўныя ўборы, птушкі, лялькі, павукі, сумкі, карзінкі, саламяныя біжутэры і многае іншае, адметныя вялікім прафесійным узроўнем. Іх можна нават прыраўняць да фабрычных. Хлеб і салома, дары нашы Божыя, вас шанаваў беларус наш здаўна. Замест убранства прыкметна прыгожая, цудам саломка служыла спаўна. Так, беларуская саломка, яе гісторыя ідзе яшчэ ад нашых продкаў. Нашы продкі актыўна займаліся саломаплятеннем. Нарадзілася я на Міншчыне, Маладзечанскі раён. Бацькі мае простыя людзі. Маці працавала доўгі час на чыгунцы, бацька працаваў у калгасе. Здольнасць мая, напэўна, ідзе ад бацькі, бо ён займаўся пляценнем кошыкаў. Першыя мае навыкі пайшлі з курсаў у Гродна па саломаплятенні для пачынальнікаў. Так захапілася саломкай, набыла кнігі і па кнігах сама працавала. Займаюся рознымі відамі пляценнем, аб'ёмным пляценнем. Вельмі падабаецца работа над кампазіцыямі кветкавымі, над кветкамі, над рознымі павучкамі, капелюшамі, какошнікамі. Асаблівае месца ў маёй працы займаюць птушкі, коні, карзінкі. Пры нашай установе культуры працуе гурток «Саламяная казка», дзе я вучу дзетак саломаплятенню. 8 дзетак у мяне займаюцца. Узрост ад 8 да 14 гадоў. Пры сектары культурна-масавай асветніцкай работы аграгарадка Дайліды створаны музейны пакой, у якім сабраныя творы мае і маіх гурткоўцаў за
апошнія гадоў 10. Наведвальнікамі нашага музейнага пакоя з'яўляюцца нашы месныя жыхары, людзі пажылога ўзросту, дзеці і таксама тыя госці, которые наведваюцца да нас у аграгарадок. Таццяна Вікторовна вельмі захоплена сваімі заняткамі і здольна зацікавіць сваім захапленнем і дзяцей, і дарослых. Майстрыца за сваю працу ўзнагароджана дыпломам другой ступені галоўнага ўпраўлення ідэалагічнай работы, культуры і па справах моладзі Гродзенскага райвыканкама, дзяржаўнай установы культуры, Гродзенскі абласны метадычны цэнтр народнай творчасці, абласной выстаўкі конкурса «Саломапляцення. Саламяны цуд» у номінацыі «Лепшы беларускі сувенір». Саломапляцення – гэта такі захапляльны занятак, да якога у нашай сям'і я таксама прывучыла свайго мужа, ён мне дапамагае плесці зубатку для капелюшоў. А зараз вось у мяне такая маленькая ўнучачка, яна таксама запытваецца у бабкі сваёй: «А што гэта, бабушка, ты дзелаеш?» А я ёй адказваю: «Гэта саломка. Паглядзі, якія цудоўныя рэчы з саломкі можна зрабіць сваімі рукамі». Так? А я зрабіла павачку. Да, ты маладзец. Ну, першы раз, калі ўбачыла прыгожыя вырабы з саломкі, ну, то, пэўна ж, захацелася папробаваць зрабіць сваімі рукамі. Змагу я так ці не? Усяк было і не атрымлівалася. Але калі толькі бачыш вынік, калі атрымоўваецца, то вельмі захапляе саломка. На пачатку сваёй работы да 2-3 гадзін ночы працавала, і паставіш сваю работу і любуешся. Так гэта было захапляльна, і так было гэта. Ну, у асноўным пляценнем займаемся ў зімовы перыяд, так як мы жывём на вёсцы, у нас і хазяйства, і агарод. Таму ў большай часці займаемся осень, зима. Ось. Удзельнічаем у выставах, ездзім у раённых выставах, заўсёды удзельнічаем, выязджаем у Гродна, у абласных выставах, аглядах удзельнічаем, у сябе на мерапрыемствах удзельнічаем, выставляем свае работы. Ось так. Зоя Эдуардовна Старасціна – сябра Беларускага саюза майстроў народнай творчасці. У дасканаласці валодае ўсімі тэхнікамі апрацоўкі саломы. Зоя Эдуардовна – сапраўдны прафесіянал сваёй справы, які ўкладвае душу ў справу саломапляцення. Асаблівай прыметнасцю і прывабнасцю выраба майстрыцы з'яўляецца аб'ёмнасць форм, прыкметных здалёк, заснаваных на традыцыях абрадавай пластыкі, праз якія Зоя Эдуардовна практыкуе сучасны падыход да мастацтва. Зоя Эдуардовна з'яўляецца лаўрэатам прэміі Беларускага прафесійнага саюза работнікаў культуры ў намінацыі «Народная творчасць», а таксама лаўрэатам прэміі імя Дубко Гродзенскага аблвыканкама за творчае дасягненне ў галіне культуры і мастацтва ў намінацыі «Народны майстар». Нарадзілася я ў невялічкай вёсачцы Навасёлкі Лідскага раёна Гродзенскай вобласці. У невялікай сям'і. Матуля ў мяне была вельмі працавітай жанчынай, умела прыгожа шыць адзенне нам, вышываць, ткаць прыгожыя ручнікі і дзяружкі. І, напэўна, вось гэта ўсё перайшло і да мяне. Лёс павярнуўся так, што я трапіла ў Гівеўскі раён, тады яшчэ вёска Геранёны была, стала працаваць у дзіцячым садку. І калі стаў перада мной выбар, я па сумяшчанніцтву яшчэ працавала, тады яшчэ называўся клуб, у клубе кіраўніком гуртка, і калі стаў перада мной выбар ці застацца працаваць у дзіцячым садку, прапрацаваўшы там больш 20 год, ці ў клубе кіраўніком гуртка, я выбрала вось гэтую справу – вучыць дзяцей адраджэнню традыцыйных рамёстваў,
стала одразу працювати керівником гуртка «Спадщина», який працює і по сьогоднішній день. Там займаються дітки, вучу їх менавіта ось гэтай справі, як саломапляцення, ще і ткацтву при гэтым. Ёсць у нас ткацкий станок. Діти з захапленням займаються гэтай справай. Ну, а перший раз я попробувала займатися соломоплетенням, коли нас у Гродно накерували на повищення курсів кваліфікації, і там я побачила, як можна займатися цим соломоплетенням. І ведаце, настільки гэта мене захапіла гэта справа. Перший раз зробила кветку я там на курсах. І я її так щиро у руках тримала, везла, помню, в автобусі, каб хоча щось не поламалося у ній. Ну і, як кажуть, і пішло, і поїхала. Перший вироб ось кветка була, потім уже нечто більш складане, освоїла більш складані техніки плетіння. Це і вітушка, і зубатка, і з 5-7 соломін. Уже стала різними видами займатися. І мене чомусь більш привабила праця з такі більш об'ємні вироби. Навіть є Геронюнський наш замок. Отримався, думаю, що не дрінно. Ось тут ви бачите невеличкий фрагмент. Це якби куточок моєї родіми. Ось гэтая хатка неподалеку у нас стояла церква вёска Мыто, називається, куди ми ходили у гэту церкву. І такий невеличкий куточок родіми. На жаль, тепер вельми не хапає часу, коли я стала працювати уже загадчиком сектора рамёстваў, больш уже стала займатися все у комп'ютері, все треба, всякі папери. А ось як майстер уже стало менш часу гэтай справой займатися. Ну, але тим не менш, що все равно тягне до гэтай справи. Ёсць якая хвіліна. Завсёды замочваю солому, гэта вельмі працаёмкі працэс. Треба нажаць снапоў вельмі много, жаць уручную, сярпом, потым парэзаць, пасартаваць эту саломінкі гэтыя, у пучкі пазвязваць. І замачыць трэба, дзе трэба і адбяліць гэтую саломіну. Ну, я люблю працаваць з саломай, ну, скажам так, натуральнай, не адбеленай. Бо лічу, што адбеленая гэта ўжо, ну, як мёртвы матэрыял. А ось такая, якая она ёсць на самой справе, і так само прыгожыя рэчы атрымліваюцца. Гэты караўлодак была такая задумка, як бы пакінуць якісьці такую, ну, памяць пра матулю. Гэта яшчэ караўлодак маёй матулі, каркас там. Я вырашыла яго аздобіць саломай. І вось, як бачыце, што атрымалася. Ну, появілася такая задумка, музычныя інструменты. У мене цэлая калекцыя, яшчэ гэта тут не ўсе мае музычныя інструменты. А вось такога анёла, калі прыязджаў да нас наш прэзідэнт Александр Лукашэнка, разам з дзецьмі мы працавалі, там атрымаўся больш такі аб'ёмнейшы, мы падарылі нашаму прэзідэнту, што вельмі таксама радуе. Дзе ўжо толькі не пабывалі гэтыя вырабы, на ўсякіх выставах, на фестывалях, ні адно свята не абыходзіцца без гэтых прыгожых вырабаў. Таму што, ну, я лічу, што, ну, гэта ствараць прыгажосць, радаваць людзей, гэта вельмі вялікая справа. Калі ты бачыш, што людзі праходзяць і на тварах усмешкі, і калі цябе пытаюцца, як гэта робіцца, і захапляюцца ўсім гэтым, чаму б гэта не радасць? Забываюся пра ўсё, калі займаюся гэтай справай. І калі відзіш вынік таго, што атрымліваецца што-то прыгожае,
что ты изнов когось порадуешь. Ну, чему б не жить далей и не заниматься далей этой справой? Лечу, что передавать с поколения в поколение, уже у нас не так и вельми много майстров засталося по самоплетению. И передавать с поколения в поколение свое майстерство, как наши внуки, у меня уже и внучка, ей 11 год, уже навод и на кроснах пробую ткать. Ну, радуется сердце, когда видишь это, и что есть кому передать свои эти навыки. И я лечу, что без минулого нема и будущего. Рукама николи нема там спокою, ни в осень, ни летом, ни навод зимою. И каждый из нас знает, и каждый из нас скажет, тых рук пригожей на земле не бывает.